с кем воюе КГБ, з апазіцыянерамі ці сапраўднымі тэрарыстамі. Беларускі рэжым гэта нашчадак пераможцаў у вайне, а ягоныя апаненты гэта нашчадкі фашыстаў. В этом эпизоде с захопом, с ликвидацией террориста в Городне шмат нестыковок у той версии, якую пропоновали улады. 19 марта его потенциальный исполнитель открыл огонь из автомата Калашникова и бросил гранату в группу захвата. Правоохранители открыли ответную стрельбу. Злоумышленник был ранен. Информация о нем – оперативная работа белорусских силовиков. В феврале КГБ получены сведения о намерениях беглых экстремистов переправить из Польши в Беларусь одного из своих сторонников. С одного боку, они кажут, что это гражданин одной из краин Европейского Союза. А с іншага боку высвятляется, что особа этого человека не установлена. Да коли она не установлена, то откуда информация, что он гражданин Европейского Союза? А тем более, что паспорт у него российский, тем более, что телефоновал он для аренды квартиры в Городню с российского мессенджера. Вот, и тому как бы, логика тут вельми бракуе. И в вогуле то, что его заслали нібыта с Польши, как он с фальшивым паспортом перешел мяжу, где же наша помежная ахова, что она, куда она глядит. А тем больше высветилось, что оказывается у него там склад зброї у кватеры. А откуда она? Он с Польши ее привез. Знову же питання до помежников. Чи он тут, в Беларуси, ее набыл? Ну, тогда питання до КГБ. В ходе неотложных следственных действий в квартире, арендуемой Ломакиным, обнаружены изъяты автомат АК-74, два снаряженных магазина к нему, гранаты F1, 26 кусков арматуры по 40 сантиметров каждый, радиоуправляемый дверной звонок, паспорт иностранного гражданина с признаком подделки, парик. В общем, когда доводится штурмовать квартиру с, так сказать, спецназом, с выбуховками, со стрельбой, ну это не профессионализм. Спецслужбы сработали блестяще. То, что Лукашенко похвалил, как здорово спрацевали, как на мой погляд. Добро спрацевали, когда отбывается затримание без одиного выстрелу, без одиного выбуху. А когда в центре города начинают стрелять и выбуховывать, то, пробачьте, это просто провал. В поле зрения КГБ попадает человек с российским паспортом. Ломакин Алексей Николаевич, 81-го года рождения. За ним начинают следить. С 24 по 28 февраля приезжий находился в Могилеве. 1 марта выехал в Минск, а оттуда в Гродно. И когда они сочили там за этим человеком, небыто он там некий сочил за будинками там КДБ, некие схроны там на беду, чому его не затримали там, а дочекалися, покуль он дойдет в кватеру, и потом почали штурмовать. Ну, тут мне подается, что как раз нема, навод с той информации, якая есть, не выглядая, что силовые структуры так добро працуют. Ну, а уж, коли глядеть на то, что у Богуля, есть информация, что это человек, супрацовник КДБ. Вот Байпол тогда такой снова пришел. Вот тут уволили, ничего не зрозумело. И не зрозумело, что это уволили было. Я думаю, что это две подеи. Инцидент на аэродроме под Мачулищами и захоп, ликвидацию террориста у Городни. И они один с другим не связаны. Просто супадение по часу. Да, створяє некий певний фонд, певний контекст, які влади питають імкнуться використати на свою користь. Нібито гэтыя падзеі дадаюць аргументацію, якую увесь час проводить Лукашенко і офіційні медії, що вакол вороги, що ми живемо у крепості в облозі. У замежжа ворогі, унутры ворогі, і тому треба мацаваць безпеку, умацоўваць сілавыя структуры, ну і ліквідаваць так званую пятую колону, усі гэтыя спячыя экстремісткія ячэйкі, якія нібыта існуюць. І гэта дае, ну, некую падставу сілавым структурам, каб
узмацняць рэпрэсіі. А з іншага боку, гэта пэўным сэнсе разбурае той канструкт, які зноў жа Лукашэнка і дзяржаўныя медыі праводзяць, што ў Беларусі, у адрозненні ад усіх суседніх краінаў, мір, парадак, бяспека, стабільнасць. А вось тыя падзеі, калі вот такія дыверсійныя акты, тэрарыстычныя акты ідуць адзін за другім, як бы разбураюць гэтую благалепную карціну. Таму тут для ўладаў супярэчлівая трохі сітуацыя, але яны спрабуюць выкарыстаць яе на сваю карысць. До сих пор мы старались не обременять чувством вины детей и внуков палачей, пришедших на нашу землю, чтобы окончательно решить вопрос с нами. У фашизма нет человеческого лица, но есть имена. Имена убийц и предателей, и мы их знаем. Есть наследники идейные продолжатели, в которых вновь пробудился ген ненависти к нам, всей славянской цивилизации, нашему народу. У ідэалагічным канструкце ўладаў тэма вялікай айчыннай вайны, тэма генацыду беларускага народу, тэма хатыні набывае ўсё большую моц. Улады чамусьці лічаць, што апеляцыя да гэтых падзеяў умацоўвае рэжым і прымусіць людзей любіць Лукашэнку. Чаму яны так думаюць, я не вельмі разумею, як на мой погляд, то гэта сёння не так і працуе, як хочуць улады, тым не менш. Гэта тактыка, якая павінна апраўдаць любыя дзеянні сённяшняга беларускага рэжыму. Беларускі рэжым – гэта нашчадак пераможцаў у вайне, а ягоныя апаненты – гэта нашчадкі фашыстаў. Простая, туповатая схема, якую прапануюць грамадству, ну, асабліва моладзі, пра што Лукашэнка казаў. Ну і таму, як бы вот з дапамогай гісторыі спроба дэманізаваць сваіх палітычных апанентаў. На мой погляд, працуе гэта мала, гэта дрэнна, бо Лукашэнка жыве ўсё яшчэ ва ўяўленнях часоў сваёй маладосці, так, калі там была таталітарная сістэма, калі на чалавека масіраванае ўздзеянне аказвала і школа, і вышэйшая навучальная ўстанова, і войска, і радыё, і тэлебачанне, і газеты, і так далей. Сёння мы жывем у інфармацыйную эпоху, і спроба арганізаваць прапаганду па тых схемах, якія працавалі некалі ў часы маладосці Лукашэнкі, гэта наіўна. Ну, але Лукашэнка ніяк не можа выйсці за межы гэтых схем, за межы свайго жыццёвага досведу і спрабуе, ну, зноў рэалізаваць гэта в сённяшніх умовах. Арыйскія стандарты они заменілі на ліберальныя дэмакратычныя ценнасці. Фільтрацыя народаў на саадпаведнасць новаму эталону ідёт давно. Через цветныя рэвалюцыі, мяцежы, проксі-войны, санкцыі, шантаж. Той наратыў, які зараз прапануюць і расійскія медыі, расійская прапаганда і, як вядома, тэма перамогі ў вайне, гэта такая ідэалагічная падстава дзеля сёння імперскага рэванша Расіі, дзеля таго, каб апраўдаць вось эту агрэсію супраць Украіны і супраць Захада. Ну і Лукашэнка проста паўтарае гэтыя такія, ну, прымітыўныя схемы, бо як толькі паспрабаваць звяртацца да фактаў, то яны як бы ўсё гэта абвяргаюць. Мы раней не падчёрківалі, што большінство стран Западнай Европы всталі пад знамёна гітлераўскай Германіі. І міравой капітал аплаціў этот падход. Европа была розная. Тое, што Европа была захоплена фашыстамі, ці можна ли это лічыць, то, што яна стала падсяг фашыстаў. Так і Беларусь была 3 года пад акупацыяй. Дык і што з таго вынікае?
Таму, ну да, ягоная рыторыка, гэта спроба выкарыстаць гісторыю дзеля апраўдання сённяшняй палітыкі. Видзім, как просыпаюцца інстынкты предкаў украінскіх, латышскіх, літоўскіх і польскіх карателей, брасаўшых в агонь нашых дзяцей, старыкоў і жэнщын. Сёння галоўны ворог нібыта палякі. А палякі да фашыстаў, скажам так, ніякага дачынення ўвогуле не маюць. Палякі якраз змагаліся з фашыстамі, якраз у Польшы, скажам так, практычна не было калабарацыяністаў у адрозненні, скажам, ад Беларусі, дзе калабарацыяністы былі. Таму тут палякаў прывязаць да фашыстаў нельга, хаця армію краёву як бы ўжо прывязалі і аб'явілі, што, так сказаць, это тую самая прапаганда нацызма, калі там прапагандуюць, так сказаць, армію краёву, якая ваявала яшчэ пасля вайны супраць савецкай камуністычнай улады. Акцэнт я б тут бачыў у другім, калі раней трохі акцэнт рабіўся на гераізм беларускага народа у вайне. Увесь беларускі народ падняўся на барацьбу з фашыстам. То бок Беларусь герой, беларусы герой, Беларусь партызанка гераіня, і адсюль бере, так сказаць, этот гераічны міт, на падставе якога будуецца беларуская нацыя, беларускі этнас. То цяпер акцэнт робіцца на то, што беларусы ахвяры. Генацыд. Вось пракуратура ўжо 2 гады распавядае нам пра генацыд. Колькасць загінулых усё время увесь час павялічваецца, колькасць спаленых вёсак павялічваецца. Вось беларусы ахвяры, і таму мы можам прад'явіць прэтэнзіі, нехай там Нямеччына нам выплачвае некую кампенсацыю. То бок беларусы ўжо не героі, беларусы ахвяры. Хаця ў рэальнасці зразумела было і то, і другое, і шмат яшчэ чаго іншага. Ну але вось на што робіцца акцэнт. Как только эти боеприпасы взорвутся на позициях войск России, вы увидите, ответ будет страшный. Для всей планеты уроком будет. У России не только обедненный уран. Первый вопрос, который мы обсудим с Путиным, как мы их должны поставить на месте? Я думаю, что в ближайшее время удастся с ответственными людьми Великобритании поговорить и обсудить этот вопрос. Он там наговорил цікавых речей и погрожал знову Заходу ядерной зброей, якая может з'явиться тут на территории Беларуси. І ўвогуле ён там спрабаваў дэманстраваць сябе як, скажам так, палітыка сусветнага маштабу. Ён там казаў пра тое, мы з Пуціным вот ім дадзім гэтаму захаду. Што вот тут спрабуюць аб'яднацца супраць захаду Расія, Кітай у звязку з візітам кітайскага кіраўніка ў Маскву. Ну і тут же ж Беларусь, канешне, таксама у гэтым саюзе. Недавно ж Лукашэнка ездзіў у Пекін, таму ён тут побач недзе, так сказаць, з лідарамі 2 краін. Мы будзем зараз абмяркоўваць сітуацыю з палітыкамі Вялікай Брытаніі. То бок, ён вось сябе лічыць у цэнтры гэтых сусветных працэсаў.